Усяго некалькі тыдняў спатрэбілася немцам, каб пасля нападу на Савецкі Саюз цалкам акупаваць тэрыторыю БССР. Дзеянні акупантаў былі скіраваныя на заняволенне і частковае знішчэнне тутэйшых людзей з тым, каб на будучыню расчысціць для сябе жыццёвую прастору. Яны нават спрабавалі перацягнуць беларусаў на свой бок, на пэўны час залагодзіць і выкарыстаць іх у вынішчэнні габрэяў, палякаў і прадстаўнікоў савецкай улады. Аднак поўнага мірнага суіснавання нацыстаў з насельніцтвам не адбылося. Шырокае развіццё атрымаў на беларускіх землях супраціў, партызанскі рух у лясных раёнах і дзейнасць падпольных арганізацый у гарадах. Амаль палова ўсіх савецкіх партызанаў змагаліся ў Беларусі, за што пазней і сталі называць яе партызанскай рэспублікай. У адказ на дыверсіі партызанаў немцы праводзілі супраць іх баявыя аперацыі, а паралельна і карныя аперацыі супраць мясцовага насельніцтва, якое падтрымлівала ці магло падтрымліваць партызанаў. Цярпелі людзі і ад саміх партызанаў, якія, каб самім выжыць, забіралі ў іх нават апошняе, а ў ліквідацыі паліцаяў нярэдка забівалі і бязвінных людзей. Партызанскі край быў сапраўдным пеклам для ўсіх. А пасля вайны камуністычная прапаганда аж так гераізавала савецкую партызанку, што ператварыла яе ў вялікі і прыгожы міт пра ўсенародную барацьбу савецкага народу ў тыле ворага, якая стала ці невырашальнай у вызваленні Беларусі ад нямецкіх захопнікаў. Гэты міт культывуецца і сучаснай беларускай уладай. А насамрэч, ці была савецкая партызанка усенародным рухам? Хто і з якімі матывацыямі ішоў партызаны? Які іх сапраўдны ўнёсак у разгром ворага? Якія былі адносіны паміж імі і мясцовым насельніцтвам? І ці існуе і адказнасць партызанаў за шматтысячныя ахвяры? Якая ж яна, праўда партызанская і падпольная савецкая супраціў? Паніка на савецкім баку і хуткае прасоўванне нямецкіх войскаў моцна паўплывалі на настроі насельніцтва, якое і так не мела вялікай любові да савецкай улады, асабліва ў заходніх раёнах БССР, якія за 2 гады да гэтага апынуліся пад савецкай акупацыяй. Натуральна, не існавала ўсеагульнай волі мірных грамадзянаў змагацца і паміраць за савецкі рэжым. А кіраўніцтву дзяржавы трэба было прымаць радыкальныя рашэнні. І яно абвясціла айчынную народную вайну супраць фашыстоўскай Нямецчыны. А найважнейшым элементам гэтай вайны павінен быў стаць шырокі партызанскі рух на акупаваных ворагам тэрыторыях. СССР увогуле, ў прынцыпе, не быў гатовы да вайны на сваёй тэрыторыі. Савецкая дактрына прадугледжвала тое, што будзе вайна на тэрыторыі іншых, на тэрыторыі Еўропы і іншых дзяржаў. Таму, натуральна, што такой поўнай гатоўнасці да гэтага не было. І даводзілася арганізоўваць гэты ўжо партызанскі рух ужо, скажем так, у працэсе самой вайны. І ўжо 29 чэрвеня 1941 года Савет народных камісараў СССР і ЦК ВКПБ выдалі сакрэтную дырэктыву, якая загадвала: у занятых ворагам раёнах ствараць партызанскія атрады і групы для барацьбы з часцямі варожай арміі, для распальвання партызанскай вайны ўсюды скрозь, для ўзрыву мастоў, дарогаў, псавання тэлефоннай і тэлеграфнай сувязі, падпалу складоў і гэтак далей. 3 ліпеня Сталін асабіста ў прамове на радыё заклікаў увесь савецкі народ да бязлітаснай партызанскай барацьбы. Захваченных районах создавать невыносимые условия для врага и всех его пособников, преследовать и уничтожать их на каждом шагу. Але першыя партызанскія атрады ў Беларусі з'явіліся яшчэ да гэтых дырэктыў. Ужо 26 чэрвеня 1941 года былі сфармаваныя 14 атрадаў, у якія ўвайшлі каля 1100 чалавек, супрацоўнікаў органаў бяспекі, НКВД, НКГБ і міліцыі. Калі браць 41-42 год, партызанаў у класічным сэнсе, а менавіта мясцовых жыхароў, якія ўзялі ў свае рукі зброю і пайшлі змагацца з акупантамі, такіх партызанаў не было. Усе партызаны былі, па-першае,
гэта сябры так званых вынішчальных атрадаў. Іх фармавалі ў ліпені-жніўні 41 года і кідалі на часова акупаваную тэрыторыю. Па-другое, гэта былі сябры спецыяльных атрадаў НКУС і НКДБ. І па-трэцяе, 42 года з лютага месяца ў Владзімірскай вобласці рыхтавалі так званых арганізатараў і камандыраў атрадаў. Іх падрыхтавалі за 4 месяцы 2600 чалавек і закінулі сюды 92 групоўкі, у сярэднім там недзе па 12-14 чалавек, якія былі павінны з акружэнцаў фармаваць атрады. Сялянскіх жыхароў не было до конца, нават до вясны 43-го года. На выступ Сталіна Гітлер даў адказ праз 2 тыдні. 16 ліпеня 1941 года нямецкі лідар заявіў: «Рускія аб'явілі партызанскую вайну на тылах нашага фронту. Ёсць і свой добры бок у гэтай партызанскай вайне. Мы зможам вынішчаць усё, што паўстала супраць нас». Так на акупаваных тэрыторыях пачалася бязлітасная вайна. У першыя дні вайны былі сфармаваныя і ўступілі ў барацьбу з ворагам пінскі партызанскі атрад, якім кіраваў Васіль Корш. Партызанскі атрад «Чырвоны кастрычнік» у Палескай вобласці, які ачолілі Ціхан Бумашкоў і Фёдар Паўлоўскі. Паводле савецкіх крыніц, у жніўні 1941 года на тэрыторыі БССР, галоўным чынам ва ўсходніх раёнах, быў створаны 231 партызанскі атрад, а колькасць байцоў дасягала 12 000. Першыя шкарныя аперацыі немцаў нанеслі ім значны ўрон. Партызаны адышлі глыбока ў лясы, багністыя балоты, сталі пазбягаць адкрытых сутыкненняў з ворагам, што нават дало падставу немцам успрымаць гэта як канец партызанскага руху. Аднак параза вермахту пад Масквой і зімовы контрнаступ чырвонай арміі стварылі умовы для ажыўлення дзейнасці партызанаў. Савецкае вайсковае і палітычнае кіраўніцтва уключыла партызанскі рух у БССР у сваю ваенную стратэгію. Ён набыў і вайсковае, і палітычнае значэнне. У наступныя 1942-1944 гады партызанскія брыгады ахоплівалі бальшыню тэрыторыі Беларусі. Да студзеня 1944 года тут дзейнічалі паводле афіцыйных крыніцаў 723 атрады, у якіх дзейнічалі 65% партызанаў ад іх агульнай колькасці ў СССР. Усе разумныя людзі разумелі, што недзе там, за гарызонтам, за небасхілам, бачна пабеда чырвоных, зноў прыйдзе НКУС, кожнага вазьме за каўнер і спытае: а што ты, сабака, рабіў пад немцамі? Што ты рабіў пад немцамі? І ўсе ведалі добра, што ніякіх жартаў не будзе. Валізка або торба, вакзал, Калыма. Таму народ пабег у партызаны. Арганізоўваў дзейнасць партызанаў і каардынаваў дапамогу ім створаны ў траўні 1942 году цэнтральны штаб партызанскага руху пры стаўцы вярхоўнага галоўнакамандавання на чале з Пантелеймонам Панамарэнкам. У яго падпарадкаванні знаходзіўся і беларускі штаб партызанскага руху. Разгарнулася гэтак званая рэйкавая вайна. У выніку яе было знішчана паводле справаздачаў партызанаў у Маскву да 300 000 рэек і пушчана пад адхон больш за 11 000 нямецкіх эшалонаў з жывой сілай і баявой тэхнікай. Лічыцца, што на канец 1943 году каля 60% акупаванай тэрыторыі Беларусі утрымлівалі і кантралявалі партызаны. У энцыклапедыі гісторыі Беларусі сцвярджаецца, што за 3 гады барацьбы партызаны ў выніку дыверсіяў, баёў і аперацыяў падарвалі і пусцілі пад адхон 11 128 эшалонаў, 34 бронецягнікі. Падарвалі і знішчылі каля 19 000 аўтамашынаў, больш за 5500 мастоў, збілі ў паветры і спалілі на аэрадромах 305 самалётаў, падбілі 1355 танкаў і бронемашынаў, знішчылі 438 гарматаў і 939 складоў, забілі і паранілі
сотні тысяч гітлераўцаў і іх памагатых. За час вайны ў партызанскім руху прымалі ўдзел больш за 374 тысячы чалавек. На баявым уліку ў атрадах і брыгадах было больш за 400 тысяч чалавек скрытых партызанскіх рэзерваў. А сучасны кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко аднойчы заявіў, што на нашай зямлі змагаліся амаль 600 тысяч партызанаў. Такія лічбы падмацоўваюць тэзу яшчэ савецкіх часоў, што партызанскі рух у Беларусі быў усенародным. Лічбы ў асноўным яны ўзнікалі са спаўзначнасці саміх партызанаў. Тое, што самі партызаны падавалі у беларускі штаб партызанскага руху, цэнтральны штаб партызанскага руху. Таму да гэтых лічбаў, натуральна, ставіцца трэба вельмі асцярожна, бо кожны партызанскі камандзір імкнуўся паказаць сябе як у найлепшым святле. І таму, напрыклад, калі там падлічыць усё тое, што розныя атрады падавалі пра сябе і звесці ў адзіную нейкую зводную табліцу, то атрымліваюцца проста неверагодныя лічбы. У савецкія часы ўнёсак партызан у перамогу імкнуліся як мага больш павялічыць. Сучасныя даследаванні гэта хутчэй не пацвярджаюць, хаця у пэўных ступені партызаны сапраўды нейкі там унёсак зрабілі, тая самая рэйкавая вайна, тыя самыя нейкія дзеянні іншых характару супраць немцаў, а асабліва супраць іх памочнікаў з боку мясцовага насельніцтва яны былі, але такого стратэгічнага значэння, відаць, гэта ўсё ж такі партызанская барацьба не адыграла. З сярэдзіны 1942 году цэнтральны штаб партызанскага руху паставіў перад партызанамі яшчэ адну задачу – знішчаць мясцовую адміністрацыю, прызначаную акупацыйнымі ўладамі, бургамістраў, старастаў, паліцаяў і гэтак званых здраднікаў, школьных настаўнікаў, сялянаў, якія ўзялі зямлю пры раздзеле калгасаў. Разам з імі ахвярамі партызанскага тэрору станавіліся і іх сем'і, і выпадковыя людзі. Цывільнае насельніцтва жыло ў пастаянным страху і перад немцамі, якія ў адказ на рэйды партызанаў палілі цэлыя вёскі разам з іх насельнікамі, і перад партызанамі, хавацца ад іх або пад іх прымусам уцякаць у лясы пад іх жа апеку. Тэрарыстычная дзейнасць савецкіх партызанаў не знайшла адлюстравання ў традыцыйнай савецкай гістарыяграфіі. Пераважна замоўчваецца яна і сёння. Але людзі, якія перажылі вайну ва ўмовах акупацыі, сведчаць, што савецкая партызанская дзейнасць часта зводзілася да бандытызму, рабаўніцтва, згвалтаванняў, падпалаў дамоў і нават да спалення цэлай вёскі. Як гэта здарылася ў вёсцы Дражна Старадарожскага раёну. Пра трагедыю гэтай вёскі шырокая грамадскасць даведалася з кнігі краязнаўцы Віктара Хурсіка «Кроў і попел Дражны». У 1941 годзе у вёску прыйшлі немцы і сфармавалі паліцэйскі гарнізон. Гарнізон агарадзілі дзотамі. У студзені 1943 году партызаны паспрабавалі захапіць яго, але аперацыя правалілася. Амаль усіх партызанаў паклалі з кулямётаў. Вяскоўцы пахавалі забітых, а на Вялікдзень таго ж 1943 году а 4 гадзіне раніцы партызаны зноў пачалі штурм гарнізону. Кіраваў імі 21-гадовы лейтэнант з Ленінграду Сергей Іваноў. І гэтым разам узяць аточаны дзотамі паліцэйскі гарнізон не ўдалося. Пасля няўдалага штурму партызаны спалілі 37 хат і забілі 25 мірных жыхароў. Некаторых падлеткаў партызаны адмыслова адводзілі за паўкіламетра ў поле і расстрэльвалі. Пры гэтым партызаны не застрэлілі ні аднаго паліцая. Дамы, што знаходзіліся за іх умацаваннямі, таксама ацалелі. За гэтую аперацыю шэраг партызанаў былі прадстаўленыя да ўзнагародаў. Маму забили, сестру забили. Брата еще старшего, 16 лет ему было, расстреляли и бросили в канаву. Говорил я много раз, я обращался в эти в КГБ, в эти партийные органы. Дело в том, что они же написали, что этих людей убили эти немцы и полицаи.
19 красавіка 2008 года у Дражне дэмакратычныя актывісты, прадпрымальнікі, вяскоўцы усталявалі каля каталіцкіх могілак мемарыяльны крыж памяці. Крыж быў асвечаны праваслаўным святаром айцом Леанідам Акаловічам. На шыльдзе, прымацаванай да крыжа, быў наступны тэкст: «Жыхарам вёскі Дражна, бязвінна загінуўшым ад рук партызанскіх злачынцаў». Праз 4 дні невядомыя зламалі яго. Мы ведаем не одну вёску, якую спалілі партызаны, а нават зараз, калі ніхто адмыслова не вывучае гэтае пытанне, такіх вёсак вядома, недзе за 30. На самой справе іх яшчэ больш. Але каб дакладны ліст быў з пералікам усіх вёсак, якія спалілі партызаны, трэба даследаваць. Але як даследаваць, калі дзяржава супраціў такога даследавання, калі архівы КДБ зачыненыя, там усё ёсць. Вёска Якімавіча Слонімскага района захоўвае памяць пра адно з мноства злачынстваў гэтак званых партызанаў. У красавіку 1943 года у хату сям'і струпаўцоў увайшлі камандзір савецкага партызанскага атрада імя Панамарэнкі Іван Зайцаў разам з Бухарэўскім, Азановічам, Багуслаўскім і іншымі гэтак званымі партызанамі. Зайцаў з кулямёта стрэліў па старэйшым Васілю Струпаўцу і па яго маленькім сыне Васілю. Гаспадар хаты быў забіты адразу, а хлопчык Васіль паранены ў ногі. А потым каты застрэлілі жонку Васіля, 2 сыноў і дачку. Пасля ж бандыты вынеслі ўсё з хаты і падпалілі яе знутры. Але цяжка паранены хлопчык Васіль Струпавец схаваўся пад печ, а потым патушыў у хаце агонь і выпаўз на вуліцу. Там яго падабралі вяскоўцы і адвезлі ў Слонім у шпіталь. Ён выжыў, але застаўся на ўсё жыццё інвалідам і сведкам злачынства савецкіх партызанаў брыгады імя Панамарэнкі, якія па-зверску закатавалі ў Якімавічах каля 40 вяскоўцаў. Пасля вайны гэты чалавек скардзіўся на злачынства партызанаў у многія інстанцыі, дайшоў аж да генеральнага сакратара ЦК КПСС Мікіты Хрушчова. Але яго прымусілі маўчаць. Тады Васіль паставіў помнік сваім забітым аднавяскоўцам. І помнік неўзабаве знеслі. А ўжо пасля смерці самога Васіля Струпаўца, якого пахавалі побач з забітай сям'ёй, актывісты паставілі на яго магіле вось гэты помнік. Я думаю, што адназначна адказу на пытанне, кім былі партызаны героямі ці бандытамі злачынцамі, даць немагчыма, паколькі партызанскі рух – гэта з'ява шматаблічная. У ім было ўсё. Быў і гераізм, было і змаганне, былі і відавочныя злачынствы. Гэта залежала, зноў-такі, ад часу, ад умоваў, ад канкрэтных людзей. Для нас важна гэта разумець і ацэньваць па магчымасці гэта ўсё аб'ектыўна, не ўпадаючы ў нейкую такую яўны прапагандызм. Адначасова з узброенай партызанскай барацьбой разгортвалася падпольная антыфашысцкая дзейнасць у буйных і невялікіх гарадах. Яна таксама вялася пад кіраўніцтвам партыйна-савецкай улады. Дырэктыва ЦК Кампартыі БССР ад 30 чэрвеня 1941 года аб пераходзе на падпольную работу парторганізацыяў раёнаў, занятых ворагам, звяртала ўвагу на тое, што партызанская барацьба павінна знаходзіцца ў полі зроку і весціся пад непасрэдным кіраўніцтвам заканспіраваных падпольных партыйных структур. Мясцовыя партворганы ў сціслыя тэрміны правялі работу па ўтварэнні на тэрыторыі Беларусі партыйна-камсамольскага падполля. У Віцебску у 1941-1942 годах дзейнічала 56 падпольных груп. Адной з іх кіравала Вера Харужая, якую фашысты схапілі і пасля доўгіх допытаў закатавалі. На Аршанскім чыгуначным вузле эфектыўна дзейнічала група Канстанціна Заслонава. У снежні 1941 года брыкетна-вугальнымі мінамі яна вывела са строю некалькі дзясяткаў паравозаў. Я велізарны артыкул напісаў пра Заслонава і глядзеў, што пішуць пра яго ў розных афіцыйных крыніцах. А ў афіцыйных крыніцах пішуць, што ён са сваімі сябрамі сваёй групоўкі гэтай падпольнай узарвалі ці то 95, ці то 98 эшелонаў. Гэта за 3 месяцы. 90
хай сабе 95 эшелонаў, за 90 дзён гэта кожны дзень адзін эшелон. А немцы ў той час ішлі даступам на Маскву. І ніякіх перашкод руху эшелону ў Маскоўскую область не было. Дзе ж дзеліся тыя эшелоны? А куды глядзела гестапа? А куды глядзела СД? Мне гэта вельмі зацікавіла, я пачаў капаць, знайшоў рапорт самого Заслонова. Там не 95 эшелонаў, 6. 6 і 95. Мы ведаем праўду? Не, мы не ведаем. Адзіная крыніца – гэта рапорт самого Заслонова і яго ліст да сябра. Ніякіх больше документаў няма. Найбольш значным было Менскае падполле. У сталіцы ўжо ў другой палове 1941 года падпольшчыкі ўзрывалі склады са зброі і ваеннай маёмасцю, расклейвалі па горадзе ўлёткі з заклікам да змагання з нацыстамі і зводкамі савецкае інфармбюро, збіралі для партызанаў выведвальную інфармацыю. Немцы жорстка распраўляліся з падпольшчыкамі. Так, пасля няўдалай спробы пабегу ваеннапалонных з лазарэту, якія арганізавалі падпольшчыкі, былі схопленыя і павешаныя 26 кастрычніка 1941 году вось тут, на арцы брамы дрожджавого заводу ў Менску, габрэйская дзяўчына Марыя Брускіна і хлопцы-беларусы, рабочы Кірыла Трус і 16-гадовы юнак Володя Шчарбацевіч. Пакаранне смерцю здзейснілі добраахвотнікі 2-го батальёна паліцэйскай дапаможнай службы з Літувы. Усё пакаранне смерцю было знятае фатографам. Гэтыя фотаздымкі ўвайшлі ў шматлікія кнігі пра нямецка-савецкую вайну. Яны фігуравалі і на Нюрнбергскім працэсе ў якасці дакументаў абвінавачання нацысцкіх злачынцаў. Разгром менскага падполля адбыўся ў сакавіку-красавіку 1942 года. За турэмныя краты трапілі больш за 400 чалавек улучна з яго кіраўнікамі. 7 траўня іх павесілі, а яшчэ каля 250 чалавек расстралялі. Але менскае падполле знайшло ў сабе сілы аднавіцца. Падпольшчыкі выпускалі газету «Звязда», лістоўкі, мелі сувязь з падполлем Асіповічаў, Оршы, Бабруйска, Дзяржынска, іншых гарадоў і населеных месцаў Беларусі. Восенню 1942 года акупанты нанеслі яшчэ адзін моцны удар менскаму падполлю. Былі арыштаваныя яго кіраўнікі і самыя актыўныя ўдзельнікі. Але і пасля другога правалу дзейнасць падпольшчыкаў працягвалася, хоць да многіх падпольшчыкаў ужо існаваў недавер. Паводле савецкіх крыніцаў, за час акупацыі ў Менску было праведзена больш за 1500 дыверсій на чыгуначным вузле. Былі забітыя шэраг высокіх акупацыйных чыноў, улучна з гаўляйтарам Кубы. Забілі Кубы. Ну, мы ведаем цяпер, хто забіў. Дакладней, хто выканаў гэту аперацыю. Гэта была Алёна Мазанік, якая падклала міну пад яго ложак. Але калі адбылося забойства, колькі атрадаў рапартавалі ў Маскву, што гэта мы зрабілі? Ведаеце, колькі атрадаў рапартавала? 5. 5 атрадаў. Гэта мы забілі. І ні адзін з гэтых атрадаў не меў ніякага дачынення да забойства Кубы. Ні адзін. Як жа так? Яны лічылі, а хто праверыць? Вось мы забілі ўсё. Давайце нам узнагароды. У цэнтры Менску стаіць помнік піянеру-герою Марату Казею. На прыкладзе ягонага подзвіга ў Другую сусветную вайну усіх нас, беларускіх школьнікаў савецкіх пасляваенных часоў, вучылі патрыятызму. 14-гадовы хлапчук-партызан быў на заданні ў вёсцы Харамецкія на Вусціншчыне, і раптам нямецкая аблава. Марат паспеў дабрацца да кустоў і трапіў у пастку. Каб не здавацца ў палон, ён падарваў сябе і нямецкіх салдат гранатай. За гэты подзвіг яму пасмяротна было нададзена званне Героя Савецкага Саюзу. Падлеткі былі актыўна ўключаныя камуністамі ў антыакупацыйны супраціў. Нямала савецкіх піянераў у партызанскіх атрадах выкарыстоўваліся ў якасці выведнікаў і дыверсантаў, а таксама пры правядзенні падпольнай дзейнасці. Маладыя людзі ў няроўным змаганні з акупантамі гублялі жыцці,
За гэта іх пасмяротна ўзнагароджвалі зоркамі герояў, ордэнамі і медалямі, уключалі ў спіс піянераў-герояў, друкавалі іхныя ўспаміны ў бестселлеры савецкіх часоў, кнізе «Ніколі не забудзем». Здымалі пра іх фільмы, ставілі спектаклі. Іх біяграфіі шырока выкарыстоўвала савецкая прапаганда ў камуністычным выхаванні моладзі. Усяго ж, паводле савецкіх крыніцаў, толькі ў партызанскіх атрадах і падполлі Беларусі змагалася 25 тысяч непаўналетніх байцоў. Савецкая ідэалогія заўсёды казала, што партыя і народ адзіны. І калі прыйдзе вораг, увесь савецкі народ, як адзін чалавек, падымецца на барацьбу. А гэтага не адбылося. Тады, пасля вайны, і чым больш гадоў праходзіла, тым большай ступені, паказа, не, было шмат партызанаў, і з кожным годам пісалі ўсё больш, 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 і падпольшчыкі ўсё больш, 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 і ўсё новых герояў знаходзілі, і прыпісвалі, і выдумлялі. І такім чынам усё шло ў накірунку паказаць, што рух быў. Нічога гэта не зробіш. Заўсёды гісторыю пішуць пераможцы. Пасля Другой сусветнай вайны савецкая прапаганда стварыла гістарычны вобраз савецкага партызанскага руху як выключна гераічнага і добраахвотнага ўсенароднага змагання пад кіраўніцтвам камуністычнай партыі. Такі вобраз служыў легітымізацыі камуністычнага панавання ў СССР. Гэтак жа сама служыць ён і сучасным беларускім і расійскім уладам, якія лічаць сябе пераемнікамі той нялюдскай сістэмы. Аднак і народная памяць, і на доўгі час схаваныя ў савецкіх архівах дакументы абвяргаюць гэты міт. Так, шмат партызанаў у неспрыяльных умовах мужна змагаліся супраць нацысцкіх акупантаў і зрабілі пэўны, але далёка не вырашальны унёсак у перамогу над ворагам. Цана ж яго была несумерна высокай, бо партызанская вайна найперш цяжкім грузам лягла на плечы мясцовага насельніцтва і забрала дзясяткі тысяч жыццяў мірных людзей, як ад рук саміх партызанаў, так і ад рук акупантаў у адказ на дзеянні лясных змагароў.